Гарадскі пасёлак Лагішын – адзін з населеных пунктаў Пінскага района, дзе не проста адрамантавалі вуліцы згодна з бягучым планам, а на працягу 2 гадоў заасфальтавалі цэлую сетку дарог. Такія змены адбыліся ў выніку рэалізацыі мясцовай праграмы комплекснага добраўпарадкавання. Стварэнне якасных умоў для пражывання па прынцыпе «не горш, чым у горадзе» пачалі менавіта з прывядзення ў парадак дарог і вуліц. Особенно динамично поселок развивается в последние годы. В настоящий момент идут работы по замене уличного освещения на современное светодиодное. Идутся работы по замене коммуникаций. Строится жилье для наших многодетных семей. Особенно важным для улучшения качества жизни нашего населения являются улицы, наши дороги. Общая протяженность всех улиц на территории поселка составляет 23 километра 450 метров. Из них 15 километров 350 метров имеют асфальтное покрытие. Актыўныя дарожныя работы пачаліся ў пасёлку летась. Тады ў парадак прывялі 10 вулічных участкаў агульнай працягласцю 5 кіламетраў. Сёлета работы працягнуліся яшчэ на 7 участках. На гэтыя мэты затрачана больш за 340 тысяч рублёў бюджэтных сродкаў. Гэта амаль 2/3 ад запланаванай на гэты год сумы, выдаткаванай на ўвесь раён. Стало хорошо. Точно? Для автомобилистов особенно. Слава Богу, аби асфальтируют, вот, аби благоустраивают. Отлично. Очень даже хорошо за последние годы. Пасёлак Лагішын далёка не адзіны населены пункт Пінскага района, які дачакаўся прыходу дарожнікаў. Вось гэты участак дарогі ад вёскі Вяз да вёскі Пагост-Загародскі не бачыў новага асфальта 35 гадоў. З атрыманнем амаль мільённага крэдыта ад банка развіцця яго было пакладзена без малога 5 кіламетраў. На сегодняшний день необходимо выполнить асфальтирование дорог, привести до социальных стандартов 88% дорог. На этот год, 2020 год, асфальтирование дорог составит по району 20 километров. Это по всем ресурсам мы выделяем и за счет областного бюджета, и за счет кредитных средств. Згодна з дзяржпраграмай па развіцці і ўтрыманні аўтадарог у Беларусі, толькі за 2 апошнія гады на гэтыя мэты ў раёне было выдаткавана амаль 10 мільёнаў рублёў. Канешне, каб прывесці ў належны стан усю вулічна-дарожную сетку Піншчыны, гэтай сумы недастаткова, бо на палове дарог сёння няма нават гравійнага пакрыцця. Таму пры планаванні дарожных работ акцэнт сёння робіцца ў першую чаргу на важнасці аб'екта для краіны і непасрэдна для раёна, і на перспектыву яго выкарыстання ў будучым. Тацяна Будгусаім, Юлія Краўчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».